Прыгожая і амбітная дзяўчына з правінцыі прыязджае ў сталіцу, каб здзейсніць сваю мару. Яна настолькі ініцыятыўная, што ўжо праз пару гадоў пасля універсітэта ёй даручаюць адну справу маштабу цэлай вялікай краіны, а яе кіраўнік уручае гераіне медаль. Выглядае як сцэнар нейкай меладрамы, але ж у Беларусі гэта стала рэальнасцю, праўда, з трагічным адценнем. Пра Валерыю Таратынку і Аліну Касьянчык беларусы даведаліся ў канцы 20-го года. Тады дзве маладыя сімпатычныя дзяўчыны патрабавалі жорсткага пакарання для беларусаў, якія выступілі супраць Лукашэнкі. Прычым, калі амапаўцы і шараговыя сілавікі на падобных судах маглі захаваць ананімнасць, дэманстратыўна парушаючы закон, то пракуроркі дзейнічалі публічна. Тады ўся Беларусь пабачыла, што прававое бязладдзе робіцца ў тым ліку рукамі зусім маладых, прывабных дзяўчат, якія пры гэтым не дэманструюць аніякай літасці. Таратынцы тады толькі споўнілася 25 гадоў, Касьянчык жа было ўсяго 22. І зараз мы вам раскажам, як дзве амбітныя правінцыялкі зрабілі выбітныя кар'еры на чужой бядзе, каму і за што жорстка адпомсціла адна з іх, а таксама чым ім аддзячыў асабіста Александр Лукашенко. Вы работаете в прокуратуре? Да, я прокурор. Причем прокурором я хотела стать с 7 лет. А все потому, что очень любила смотреть вместе со своей семьей, с родителями, один сериал с известной российской актрисой. Она играла там роль прокурора. Да. Вот меня настолько это впечатлило, что уже в 7 лет я попросила маму купить мне уголовный кодекс, потому что мне было непонятно, что же за статьи озвучивают прокурорские работники, следователи на камеру. О чем они конкретно говорят. Мама мне купила. Прокуроры ў Беларусі сярод іншых сілавікоў да апошняга часу былі зусім незаўважнымі фігурамі. Іх функцыя складалася ў тым, каб манатонна зачытваць на судзе неабходныя дакументы і прапанаваць пакаранне для абвінавачанага. Калі міністры ўнутраных спраў ці кіраўнікі Мінабароны былі медыйнымі персанажамі і часта траплялі ў фокус увагі СМІ, то нават шэрагу генеральных прокурораў шырокай публіцы вядомыя адзінкі. З прызначэннем Андрэя Шведа ў 2020 годзе ўсё кардынальна памянялася. Ён асабіста стаў адным з куратараў рэпрэсій апошняй пяцігодкі. Па яго ініцыятыве пакаранне па палітычных артыкулах стала больш жорсткім, а калі жывых людзей яму стала мала, то генпракурор узяўся і за памерлых. У рамках заведзенай ім жа крымінальнай справы аб генацыдзе беларускага народа ведомства завочна асудзіла некалькіх ужо нежывых пасобнікаў нацыстаў, а таксама запатрабавала ад іншых краін кампенсацый. Не апошнюю ролю ў гэтым працэсе грае 30гадовая Валерыя Таратынка. Яшчэ нядаўна яна была памочніцай прокурора Фрунзенскага раёна Мінска. Цяпер жа дзяўчына працуе ва ўпраўленні па наглядзе за расследаваннем асабліва важных крымінальных спраў. У камандзе з генпрокурорам Шведам яна займаецца генацыдам беларускага народа. З гэтай тэмай Таратынка актыўна гастралюе па краіне, а таксама стала адной з укладальніц школьнага дапаможніка для малодшых класаў. Але зорка Валерыю зайшла раней. Уся Беларусь даведалася пра яе падчас паказальна-жорсткай расправы над тымі, хто наважыўся хоць як выступіць супраць Лукашэнкі. Многія ў дзяцінстве мараць пра сваю будучыню. Нехта хоча стаць футбалістам, хтосьці лётчыкам. У большасці выпадкаў мары ніколі не спраўджваюцца, але толькі не ў выпадку Валерыі Таратынкі. У 7 гадоў яна пабачыла расійскі тэлесерыял «Тайны следствия» і заявіла маці, што хоча стаць прокурорам. Асабліва дзяўчынцы падабалася, калі людзі ў пагонах з экрана тэлевізара расказвалі пра абставіны крымінальных спраў. Пройдзе не так шмат гадоў, і Валерыя сама стане падобнай спікеркай. Але аднаго жадання для дзяўчыны з правінцыйнага Крычева было мала. Яна скончыла школу з залатым медалём і паступіла на бюджэт у акадэмію кіравання ў Мінску. Таратынка скончыла яе з чырвоным дыпломам, а падчас вучобы брала ўдзел у розных конкурсах, прысвечаных то 70-годдзю перамогі, то еўрапейскім гульням. У адным з інтэрв'ю будучая прокурорка нясціпла назвала юрыспрудэнцыю настолькі ж важнай сферай, якімі з'яўляюцца медыцына ці педагогіка, бо на яе думку толькі ў грамадстве з бясспрэчным выкананнем закона ёсць прагрэс, спакой і магчымасць для самаразвіцця. Першую хвіліну славы будучая прокурорка атрымала летам 2017 года, калі разам з іншымі выпускнікамі-выдатнікамі запрасілі на баль да Александра Лукашэнкі. На агульных кадрах эфектную блондынку Таратынку паставілі побач з кіраўніком Беларусі, а сама яна з гонарам расказвала пра сваю будучыню на размеркаванні.
Я юрист, и на данный момент я иду работать по распределению в органы прокуратуры. Я этого очень хотела, и я считаю, что достижения высокими будут только в том случае, когда ты любишь ту профессию, которой ты занимаешься. Ужо праз 2 гады пасля прыходу ў пракуратуру Валерыі Таратынцы даверылі адказную справу. Яна выступіла дзяржабвінаваўцам на працэсе супраць начальніцы аднаго з упраўленнем Мінздароўя Людмілы Равуцкай. Чыноўніцу злавілі на тым, што яна брала хабары за перарэгістрацыю лекаў і атрымлівала падарункі на святы. Акрамя гэтага на судзе разбіраліся 2 вячэры ў рэстаране, а маладая прокурорка патрабавала ад удзельнікаў працэсу апазнаць стравы, якія яны замаўлялі. Валерыя Таратынка палічыла віну Равуцкай цалкам даказанай і запрасіла для яе 7 гадоў зняволення. Суддзя ў выніку адзін зрэзала і пад слёзы прысутных адправіла чыноўніцу ў гомельскую калонію на 6 гадоў. Сапраўдны бенефіс выдатніцы Скрычава наступіў у 20-м годзе, калі запусціўся канвеер палітычных працэсаў. Тут інтарэсы дзяржавы супалі з амбіцыямі і этычнай непераборлівасцю маладой прокуроркі. Вось яе цытата з аднаго з інтэрв'ю. «Я прыняла прысягу, таму не маю маральнага права даць слабіну. У адваротным выпадку я павінна вызваліць месца таму, хто стане на абарону законнасці ды правапарадку і не будзе спрабаваць самаўхіліцца». Пачынала Таратынка са справы пра так званыя цынічныя надпісы. Нічога падобнага яна не магла раней пабачыць у любімых расійскіх серыялах, бо то быў твор беларускага прававога безладдзя. 3 менчукоў трапілі за краты за тое, што напісалі на асфальце фразу «Не забудзем» побач з месцам забойства пратэстоўца Александра Тарайкоўскага. Прокурорка заяўляла, што абвінавачаныя нанеслі шкоду дзяржаве ў памеры звыш 10 000 рублёў, а іх надпіс нібыта абразіў пачуцці грамадзянаў, прадэманстраваў грэбаванне маральнымі каштоўнасцямі і быў накіраваны на прычыненне шкоды грамадскаму парадку і маральнасці. Аднак у нейкі момант справа пачала развальвацца, бо прадстаўнікі Гарра-Маўтадора ацанілі шкоду ўсяго ў 256 рублёў, і такая сума перастала трапляць пад крымінальны пераслед. Але застаўся артыкул за хуліганства, якім абвінавачанне ўдала і скарысталася. Па выніку за 2 словы на асфальце Уладзіслаў Гуліс атрымаў 2 гады калоніі, а Дзяніс Граханаў і Ігар Самусенка па 1,5 года хіміі. Наступны гучны працэс не прымусіў сябе доўга чакаць. У сакавіку 21 года Валерыя Таратынка прадстаўляла дзяржабвінавачванне на справе перакладчыцы Вольгі Калацкай, якая дала аплявуху Рыгору Азаронку. Інцыдэнт адбыўся неўзабаве пасля смерці Рамана Бандарэнкі. Прапагандыст чапляўся да людзей, а абураная жанчына не змагла прайсці міма. Адметна, што на судзе нават сам Азаронак прасіў, каб Калацкую не прыцягвалі да крымінальнай адказнасці. Але маладая прокурорка стаяла на сваім і патрабавала пакарання. У яе абвінавачванні перакладчыца нібыта адкрыта супрацьпаставіла сябе грамадству. У выніку Калацкая атрымала 2 гады хатняй хіміі, як і прасіла Валерыя Таратынка. У бязлітасным светапоглядзе прокуроркі амапаўцы, якія збівалі і затрымлівалі пратэстоўцаў, былі пацярпелымі, а тыя, хто ім замінаў рабіць чорную справу, заслугоўвалі па 4-5 гадоў калоніі. Доказы адвакатаў нікога не хвалявалі. Жорны лукашэнкаўскіх рэпрэсій павінны былі круціцца без збояў. У некаторых справах Валерыя Таратынка сама праходзіла ў якасці пацярпелай. За абразлівыя каментары на адрас прокуроркі інвалід 3-й групы Зміцер Невяроўскі атрымаў 2 гады хатняй хіміі, а санітарка анкадыспансэра Ганна Багачова разам з такім жа прысудам яшчэ і 1000 рублёў маральнай кампенсацыі. У змаганні з людзьмі іншых поглядаў Таратынка не гідзілася і даносіць. Прынамсі, адзін званок з яе нумара тычыўся палітычнага плаката на будаўнічым плоце. На ніве рэпрэсій маладая прокурорка шчыравала не адна. Яе муж Мікалай Багамякаў пасля працы ў прокуратуры стаў суддзёй Фрунзенскага раёна, дзе па працы часта перасякаўся са сваёй жонкай. Дзесяткі чалавек былі адпраўленыя ім на суткі ў нечалавечых умовах ізалятара на Акрэсціна. Таксама даводзілася Багамякаву працаваць і на крымінальных палітычных працэсах. І яго жонка ўсім гэтым вельмі ганарыцца. Валерыя Таратынка лічыць, што яе муж гэта прыклад таго, якім павінен быць прафесійны юрыст. У канцы 21 года кар'ера маладой прокуроркі пайшла ўгару. Яна перайшла на працу ў генеральную пракуратуру, пераскокнуўшы адразу цераз некалькі прыступак. З
Спачатку Валерыю Таратынку ўзялі ва ўпраўленне ўзаемадзеяння са СМІ, а пасля перавялі на цяперашняе месца ва ўпраўленне па наглядзе за расследаваннем асабліва важных крымінальных спраў. Там яе якасці спатрэбіліся Андрэю Шведу ў яго расследаванні генацыду беларускага народу. Актыўная юрыстка бярэ ўдзел у розных публічных мерапрыемствах, праводзіць семінары для БРСМ і футбалістаў, а таксама выступае па тэлебачанні. К сожалению, события последних лет дали нам понять, что нацизм никуда не ушел. К сожалению, нацизм и неонацизм предпринимает попытки возродиться, и это наша действенная мера по противодействию таким фактам, которые, к сожалению, имеют место быть в современном мире. И это наш вклад, в том числе в развитие и нынешнего поколения, и будущего поколения. Потому что, не зная своей истории, не зная той трагедии, которую пережил белорусский народ, к сожалению, строить будущее невозможно. Прафесійныя гісторыкі ў кнігах Андрэя Шведа знайшлі мноства фэйкаў, а тое, як генпракуратура маніпулюе лічбамі ў вельмі далікатнай справе, можна пабачыць на прыкладзе трасцянецкага лагера смерці. Раней лічылася, што там загінулі 206,5 тысяч чалавек, але нядаўна лукашэнкаўцы заявілі, што ахвяр нашмат больш – 546 тысяч. Беларускія сілавікі проста ўзялі звесткі з першага акта савецкай камісіі 44-го года і не сталі іх нават удакладняць. Пазней тая ж самая камісія зменшыла свае ацэнкі ў 2,5 разы, але генпракуратура Беларусі гэта проста праігнаравала. Нейкія разыходжанні не хвалююць і няўрымслівую Валерыю Таратынку. У 2023 годзе яе з генацыдам занесла нават на поле цудаў. У студыі забаўляльнай перадачы прокурорка выдала завучаную прамову аб сваёй працы. У выніку Леонид Якубович абвясціў хвіліну маўчання. Нацистскими оккупантами было уничтожено полностью либо частично свыше 11 тысяч наших сел и деревень. На нашей территории нацистскими оккупантами было создано свыше 580 лагерей смерти. 11 тысяч сел и деревень. То есть... У нас все-таки программа веселая, но тем не менее. Эта память будет бесконечна, навсегда. У капітал-шоу Валерыя Таратынка не змагла перамагчы, але вось дзяржава яе шчодра адзначыла за дзейнасць. У 23-м годзе прокурорам і суддзям раздавалі ключы ад кватэр у новабудоўлі ў Сеніцы пад Мінскам. Сярод прысутных была і Таратынка, а за год да таго яна атрымала медаль з рук Александра Лукашэнкі. У той жа дзень Лукашенко адзначыў і яшчэ одну маладую дзяўчыну ў прокурорскім мундзіры – Аліну Касьянчык. Яна не хавала радасці перад тэлекамерамі. А тяжело ли держать женским хрупким плечам прокурорский мундир? Интересный вопрос, спасибо за него. Я считаю, что в органах прокуратуры проходят службу самые, во-первых, красивые, самые ответственные, самые целеустремленные женщины, девушки. И, безусловно, каждая из нас достойна носіць этот прокурорскі мундзір. Да пэўнага моманту траекторыя жыцця Аліны была вельмі падобнай да яе калегі Валерыі Таратынкі. Яна таксама родам з правінцыі, з Калінкавічаў, але ў Мінск перабралася пасля 9 класа. Касьянчык вучылася ў прэстыжным ліцэі БДУ і была прызёркай рэспубліканскай алімпіяды па беларускай мове. Пасля універсітэта яна, як і Таратынка, апынулася ў прокуратуры Фрунзенскага раёна сталіцы. Менавіта Касьянчык была дзяржабвінаваўцай на працэсе журналістак Белсата Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Яны вялі стрым разгону акцыі памяці Рамана Бандарэнкі з плошчы Перамен, але выкананне імі прафесійных абавязкаў скончылася прысудам у 2 гады калоніі. Адседзеўшы гэты тэрмін, Чульцова выйшла на волю. Андрэева ж пазней атрымала новае і больш сур'ёзнае абвінавачванне ў здрадзе дзяржавы і новы прысуд ужо ў 8 гадоў.
Такія працоўныя заслугі маладой прокуроркі бачылі і простыя беларусы. Па выніку гэта прывяло да яшчэ адной гучнай гісторыі. У пачатку 21-го года гаспадыня кватэры, якую здымала прокурорка, загадала дзяўчыне вызваліць жыллё. Касьянчык моўчкі сабрала рэчы і з'ехала, а затым напісала заяву на тую ўласніцу кватэры, і жанчына з 2 малымі дзецьмі трапіла пад крымінальны пераслед. Яе судзілі па экзатычным артыкуле «Парушэнне раўнапраўя грамадзян», па якім ёй свяціла нават калонія. Каб падтрымаць калегу, на суд прыйшла і Валерыя Таратынка. Працэс у выніку закрылі для прэсы, а скончыўся ён прысудам у 2 гады хатняй хіміі. Алло, привет. 2 года ограничения свободы без направления в исправительное. Это значит химия домашняя. Вот. Ну, короче, в колонию я не иду. Апошняя гучная справа Аліны Касьянчык – гэта суд над былым кіраўніком лукашэнкаўскага пула Дмітрыем Семченкам. Журналісты, які на знак пратэсту сышоў з тэлеканала АНТ, прызналі вінаватым у распальванні варажнечы і адправілі ў калонію на 3 гады. Семченко, более 11 лет проработав на одном из телеканалов в отделе политических обозревателей, после избирательной кампании в 2020 году поддался внешнему агрессивному информационному давлению. В судебном заседании обвиняемый признал свою вину и раскаялся в содеянном. Не шкадавала дзяўчына і сваіх былых калег. Ужо працуючы ў мінскай гарадской пракуратуры, яна падтрымлівала бок абвінавачвання ў судзе над экс-прокурорам Яўгенам Бабаком. Ён быў вядомы тым, што ў 2020 годзе сумленна заводзіў праверку дзеяння тых сілавікоў, якія збівалі людзей. Такая дзёрзкасць без увагі не засталася. Спачатку Бабака прымусілі звольніцца, а пасля пасадзілі яго на 4 гады калоніі. У мінскай гарадской пракуратуры Аліна Касьянчык працуе і дагэтуль, а Лукашенка выпісаў ёй спачатку падзяку, а пасля разам з Валерыяй Таратынкай узнагародзіў і медалём. За апошнія гады больш амбітная бландынка абскакала сваю былую калегу, але ў Касьянчык яшчэ ўсё наперадзе, ей усяго 27 гадоў. Біяграфія 2 маладых прокурорак – гэта не гісторыя поспеху, а гісторыя паламаных лёсаў. Прычым не столькі ахвяр палітычных рэпрэсій, якіх Валерыя Таратынка з Алінай Касьянчык дэманстратыўна не шкадавалі, колькі іх саміх. Дзяржава за верную службу дзячыць ім медалямі і кватэрамі ў панельках наводшыве Мінска, але абедзве дзяўчыны яшчэ да 30 гадоў паспелі трапіць у еўрапейскія санкцыйныя спісы, а іх паказальная публічнасць можа згуляць з імі дрэнны жарт. Усё ж абедзве дзяўчыны дакладна перажывуць Лукашэнку і, магчыма, калі-небудзь акажуцца на судовым працэсе ўжо ў зусім іншых ролях.